Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з хамфам спяваць. Разам з хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з хамфом спявай. Улюбёная книжка Хамфа. Адным вечарам Хамф рыхтаваўся да сну. Хамф любіў слухаць казкі перад тым, як заснуць. У ягонай шафе было шмат кніжак. Казка пра маленькага козліка, казка пра хлопчыка, што вандраваў на слане, казка пра жывёл, якія спяваюць на ферме. Але Хамфавай улюбёнай была казка пра маленькі зялёны аўтобус. Якую казку выбіраеш сёння, Хамф? Пра зялёны аўтобус. Але яе мы чыталі учора. І пазаўчора? У тваёй шафе так многа кніжак. Але я хочу пачытаць пра зялёны аўтобус. Гэта моя улюбёная. Мама! Даўным-даўно у адной вёсачцы жыў-быў маленькі зялёны аўтобус. Ён перавозіў пухнацікаў, крылатак, валасацікаў і безвалосікаў, гладзікаў і ігольчыкаў і высаджваў там, дзе ім было трэба. Наступны прыпынак горад, сказаў маленькі зялёны аўтобус. Чакай, але маленькі зялёны аўтобус кажа не так. О, наступны прыпынак горад. Хамф ведаў на памяць усе словы ў казцы пра аўтобус, але ўсё адно любіў яе слухаць. А потым маленькі аўтобус вярнуўся ў аўтобусны парк і пайшоў спаць. Дабранач, Хамф. Дабранач, Хамф. Хамф дуже любіў казку пра маленькі аўтобус. Насамрэч, Хамф любіў яе так моцна, што браў з сабою кніжку ўсюды. Браў яе на сняданак. Мама, а што ядуць аўтобусы? Браў яе ў парк. Браў яе ў госці да Лун і прасіў, каб мама Лун пачытала. Наступны прыпынак горад, сказаў маленькі зялёны аўтобус. Не, трэба гаварыць глыбокім голасам. Вось так! А, вось так? Наступны прыпынак горад! Лун таксама любіла казку пра зялёны аўтобус. Калі я вырасту, стану аўтобусам. Тады я змагу перавозіць усіх туды, куды ім будзе трэба. Не кажы глупстваў. Ты не можаш быць аўтобусам. Ты пухнацік. Але я хачу быць аўтобусам. Бі-бі! Ну добра, будь аўтобусам. Бі-бі, я аўтобус. А я самалёт. Хамф браў улюбёную кніжку з сабою ўсюды. Ён прынёс яе нават у ванну. А потым здарылася дзіўнае. Старонкі сталі мокры і паўспухалі. Мама! Што такое, Хамф? Глядзі! О, Хамф, нельга браць кнігі ў ванну. Але гэта моя улюбёная кніжка. Мама паклала кнігу на батарэю, каб яна сохла. І пасля гарбаты Хамф прыйшоў на яе паглядзець. Цяпер кніга была сухая. Але старонкі пазліпаліся і рваліся.
Сёння я не хачу чытаць казку. О, Хамф, у твоей шафе так много розных кніжак. Можа, выберам нешта разам? Не, дзякуй. Хамф сумаваў па улюбёнай кнізе. Даўным-даўно ў адной вёсацы жыў-быў маленькі зялёны аўтобус. Хамф ведаў усе словы. Ён перавозіў пухнацікаў, крылатак, валасацікаў і безвалосікаў. Гладзікаў і ігольчыкаў. І высаджваў там, дзе ім было трэба. Мама з татам таксама ведалі ўсе словы. Наступны прыпынак горад. І яны разам расказалі казку пра маленькі зялёны аўтобус. А потым потым маленькі аўтобус вярнуўся ў аўтобусны парк і пайшоў спаць. Мне больш не патрэбна гэта кніжка. Можа, лепш пачытаць сёння іншую казку? Хамф зазірнуў у сваю шафу з кнігамі. І ён і забыў пра казку пра маленькага козліка. Казку пра хлопчыка, што вандраваў на слане. І казку пра жывёл, якія спяваюць на ферме. Так шмат можна пачытаць. Але сёння Хамф выбраў кніжку пра самалёты. Мама, твая чарга чытаць. І Лун бы выбрала гэту. Яна любіць самалёты. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай. Подпишись на канал.